Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Gender Gap, праграма, у якой мы разам з гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай абмяркоўваем важныя навіны апошняга часу праз гендерную лінзу. Прывітанне, Ірына Владзіміровна. Прывітанне. А абмеркаваць у нас ёсць з чаго, прычым нагоды, скажем так, мы імкнемся з юморам даволі часта хаця б абмяркоўваць тое, што адбываецца, да? А сёння нагоды сур'ёзныя. Будзем абмяркоўваць два забойствы. Адно здарылася ў Казахстане, і ўжо ідзе суд, іншае у Беларусі. Дарэчы, даволі даўно, як я разумею, у лістападзе 2023 года, і вось толькі цяпер дэталі паведаміў следчы камітэт. Будзем абмяркоўваць каардынацыйную раду. І што яшчэ? У нас нешта яшчэ было ў плане, я памятаю, але... Мы гаварылі пра тое, якія законы прынимаюць, напрыклад, у Іраку, і як вось блізка аказваецца да нас Ірак у нейкіх момантах. Ці хацелі б вы, сябры, каб Ірак быў блізка да Беларусі у тым, што датычыцца абмежаванняў правоў людзей, пакаранняў людзей, і вось у гэтых аспектах. Я не кажу пра сонейка, пра песочак, пра нафту, вось пра гэта ўсё. Да? Тут, на жаль, у нас такога выбару няма. Ёсць выбар у вось такіх гуманітарных сферах, у сферы заканадаўства і гэтак далей. Пра гэта, пра ўсё, сябры, і будзем сёння размаўляць. Калі ласка, дадавайцеся да YouTube-канала Еўрарадыё, калі вы знаходзіце ў бяспецы, ставце лайкі ці дызлайкі нават, калі вам не падабаецца гэтаму відэа, і дзяліцеся у каментарах сваімі меркаваннямі наконт таго, што адбываецца, наконт таго, што мы з Ірынай гаворым. Мы гэта ўсё, не ўсё, але самае змястоўнае прачытаем. Што, відаць, трэба пачаць з каардынацыйнай рады. Давайце. Гарачая рэч. Тым больш, што вось навіна апошняга часу, гэта тое, што Вадзім Кабанчук, лідар спісу «Воля» і дзеючы добраахвотнік з палка імя Каліноўскага, ён напісаў заяву пра тое, што выходзіць з выбараў. Ён, дарэчы, узначальваў гэты спіс. І вось ён выходзіць з выбараў, я так мяркую, таму што полк паставіў умову, ці выбары, ці калі ўдзельнічаеш у выбарах, то ці паніжаешся да ўзроўню жаўнераў палку, ці мусіш увогуле сысці з палка Каліноўскага. І вось паміж гэтымі альтэрнатывамі Кабанчук выбраў не ісці на выбары. Гэта быў адзін са спісаў, да якога маглі паўстаць пытанні наконт гендерных квотаў, да? Але не паўсталі. Яны зарэгістраваліся, прайшлі праз выбарчую камісію і ў выбарах удзельнічаюць. А вось кіберпартызаны, напрыклад, якія былі, у прынцыпе, такімі важкімі праціўнікамі гендерных квотаў, яны, я так разумею, не змаглі. Альбо не захацелі. Альбо не захацелі, да, падганяць свой спіс пад нейкія рэкамендацыі, рэгуляцыі, якія яны палічылі штучнымі, і ў выбарах не ўдзельнічаюць. Ірына Владзіміровна, што адбываецца, як іншыя прэтэндэнты, іншыя спісы выканалі гэтую норму па гендерных квотах у каардынацыйнай рады? Давайте пачнем з гендерных квот, но аказалася не ўсё так складана. Аказалася, што 12 з выбарчых суб'ектаў усё зрабілі і ўсё ў іх атрымалася. І нават гэтыя парамілітарныя арганізацыі, такія як законы, правапарадак і воля, як бы змаглі ўсё зрабіць. У іх гэта 25% жанчын ёсць, но як бы яны выканалі гэтыя патрабаванні. Вось аказаўся не такі страшэнны волк, як яго малявалі, і, як бы, дай Бог, каб усё атрымалася ў гэтых выбарчых суб'ектаў. Для ўсіх іншых патрэбна было 40, як мінімум 40%, і вось акрамя, значыць, аднаго усе з гэтым справіліся. Таксама хачу заўважыць, што з гэтых 12, па-першае, у нас ёсць выбарчы суб'ект моладзевы
моладзевы наступ, дзе іншыя суадносіны паміж жанчынамі і мужчынамі, там 60% жанчын і толькі 40% мужчын. І я думаю, вельмі добра, што ёсць гэтая гендерная квота, бо магло быць так, каб што жанчын там магло быць болей, чым 60%. І тады б як бы было б ужо нероўнае стаўленне да мужчын. Таму вось я пра што гавару, што гендерныя квоты, яны працуюць у абодва бакі, і яны выгадны абодвум гульцам. Гэта не толькі жанчынам. І вот таксама цікава, вось тут можна паразважаць, а чаму, напрыклад, для маладых жанчын палітыка, грамадская дзейнасць, гэта вось такое цікавае поле, яны туды ахвотна ідуць, яны там эфектыўныя, а вось для больш ужо дарослых жанчын мы вось як бы такога інтарэсу не бачым. І вось мне, як гендернай даследчыцы, зразумела, што тут ёсць такія структурныя прычыны, інстытуцыянальныя прычыны. Гэта значыць, што ёсць нейкія аб'ектыўныя фактары, якія перашкаджаюць жанчынам занимацца вось гэтай грамадскай дзейнасцю і палітычнай дзейнасцю. І таму так трэба гэтыя бар'еры прыбіраць. Трэба, зразумела, што гэта перш за ўсё звязана з рэпрадуктыўнай функцыяй, і гэта павінна быць і інфраструктура, якая дапамагае сумяшчаць гадаванне дзяцей з іншымі справамі. І зразумела, гэта павінна быць падтрымка партнёра. Бо яшчэ раз, ні адна жанчына не нарадзіла без удзелу мужчыны, і як бы гэта агульная справа. Таму вось яшчэ раз моладзевы наступ паказаў, што жанчыны вельмі, як бы маладыя жанчыны вельмі схільныя да удзелу ў палітыцы. Моладзевы наступ такая цікавая фракцыя. Па-першае, моладзь, за якой безумоўна будучыня. Па-другое, такая злёгку схільная патроліць па моладзеваму. Вось, і магчыма, што і колькасць жанчын у ёй гэта таксама такі знак, да паглядзіце, як мы можам. Да? Вы там нешта скардзіліся, абмяркоўвалі, да? На самой справе могуць. Як бы тут няма ніякіх сумневаў. Я вось, як бы мне здаецца, і вельмі добра стаўлюся да моладзі і ведаю, бо ўсё жыццё працую выкладчыцай. І мне здаецца, гэта як бы натуральна для моладзі на самой справе быць актыўнымі. І дзяўчаты вельмі актыўныя, і вельмі добра ў іх атрымліваецца. Таму вось яшчэ раз гавару, добра, што ёсць гэтыя квоты, бо інакш мужчын там было б у гэтай фракцыі яшчэ, у гэтым выбарчым суб'екце яшчэ меней. Глядзіце, як мінімум 4 спісы цяпер на дадзены момант узначальваюцца жанчынамі. То бок, калі гэтыя спісы пройдуць бар'ер, то як мінімум 4 жанчыны будуць у каардынацыйнай радзе. Вот гаранты, да? Але з іншага боку 8 спісаў не узначальваюцца жанчынамі, да? То бок іх ачольваюць мужчыны, а жанчыны там, я наколькі памятаю, была умова у кожнай 5 не менш за 2 жанчыны. І гэта значыць, што можна жанчыну размясціць на першым, другім месцы, ці на другім, трэцім, напрыклад, а можна 3 мужчыны, 2 жанчыны, 3 мужчыны, 2 жанчыны. Як у гэтым плане? На жаль, такое тоже ёсць, але я бы тут, можа бы, сказала бы, што праграма мінімум выканана, і гэта ўжо добра, а ўсё астатняе, будзем уже ў наступныя разы больш як бы да гэтага, будзем больш як бы прыстальна на гэта глядзець. Я паглядзела, так, у гэтых парамілітарных арганізацыях жанчына звычайна, на 5-м, ідзе 5-й, у такіх звычайных арганізацыях у большасці, на жаль, 4-й толькі, але зразумела, ёсць вось выбарчыя суб'екты, дзе жанчыны 1-я, 2-я, 3-я, напрыклад, гэта вось тыя самыя моладзевы наступ, наша справа таксама, 1-я, 2-я жанчына. То есть, вось пра тое, што праграма мінімум выканана гэтымі суб'ектамі, а далей, яны ўжо як бы па магчымасці ўсё ж такі робяць. Але я б тут бы ухваліла тое, што яны робяць, на самой справе это добра. Я яшчэ хацела сказаць, што вось, напрыклад, і «Хватит бояться» Тацяны Мартынавай, і, значыць,
каманда «Латушкі» і «Рух за свабоду», там 50/50 мужчын і жанчын, а «Голас дыяспар» там нават больш, чым 50% жанчын. Таму вось, і гэты мінімум яны як бы пераадолелі лёгка і зрабілі болей, чым павінны. Ну, гэта цікава. Гэта паказвае, што ўсё гэта магчыма. Жанчына ў палітыкі, калі ласка. Да, і вось менавіта яшчэ раз да гэтага моладзева наступа, які паказвае, наколькі ў маладых жанчын зараз ёсць цікавасць да грамадскай дзейнасці, да палітыкі, і трэба гэта заахвочваць, гэта падтрымліваць. Думаю, што тут можна паставіць коску ў абмеркаванні таго, што на дадзены момант адбываецца з каардынацыйнай радай. Выбары 25-28 траўня, я думаю, што мы не раз яшчэ вернемся да гэтай тэмы. Шмат мне кажуць пра тое, што там, можа быць, яна не цікавая каму-небудзь, але мне асабіста цікавая. Мне вось цікава, што гэта як індыкатар таго, што ўяўляюць сябе беларускія дэмакратычныя сілы. Да, Канешне, наколькі яны на самой справе дэмакратычны, бо дэмакратыя менавіта ў прадстаўнічым органе, гэта ж і ёсць прадстаўніцтва ўсіх сацыяльных груп. Ну да, і магчымасць паслухаць нейкіх новых людзей. Да, вот я думаю, 270 чалавек рызыкнулі там, у прынцыпе, іх было 280, але, як мы памятаем, выбарчая камісія адзін са спісаў дыскваліфікавала. З майго пункту гледжання правільна зрабіла. Там просто былі фармальныя падставы, на чале спісу быў, я так разумею, грамадзянін Расіі, што просто выключае магчымасць рэгістрацыі. Гэта самы кароткі спіс, гэта таксама паказчык таго, што як бы гэтыя людзі не змаглі набраць людзей, зрабіць такой больш уплывовай кааліцыі. І наогул, калі вось шчыра, так я і не ведала, што ёсць такі чалец каардынацыйнай рады, што ён зрабіў, а вось менавіта калі ён стаў хайпіць на вось гэтай павестцы, вось тады я ўжо стала шукаць пра яго інфармацыю, а вось як бы асабістай павестцы я і не бачыла. Дарэчы, цікавы малады хлопец. Біяграфія ў яго ўжо такая цікавая, з паваротамі, скажем так. Насцярожвае на самой справе. Добра. А цяпер давайте перайдзем да, хацеў сказаць, больш сур'ёзных, але такіх больш блізкіх да жыцця, скажем, больш празаічных тэмаў, больш сацыяльных. Гэта тыя самыя два забойствы, пра якія я казаў. Можа быць, пачнем усё ж такі з беларускага, якое бліжэйшае нам. Абмяркоўваць такія рэчы заўжды цяжка. Вось у двух словах скажу, што распавёў следчы камітэт, што маці забіла 11-дзённага немаўлятку, што яно крычала, гэтае дзіця, капрызнічала, што, ў прынцыпе, мне здаецца, нармальна для 11-дзённага дзіця. І вось у пэўны момант яна не вытрымала і кінула яго вось так вось аб пол, і траўмы апынуліся смяротнымі. Што мяне, акрамя жаху гэтага, адбылася эта ўся гісторыя ў Салігорску, у вялікім беларускім горадзе, то бок не недзе ў вёсцы там, вось што мяне як бы трыгернула ў гэтай гісторыі, гэта тое, што следчы камітэт паказаў скрыншот перапіскі, якая, мяркуючы па ўсім, адбылася ў гэтай матулі незадоўга да нараджэння. Яна там, у прынцыпе, так і піша. Вось папрашу паказаць гэты скрыншот. Я ўжо зрабіў скрыншот з паведамлення следчага камітэта. Вось, і што мы тут чытаем. Зараз таксама разгарну яго перад сабой. Мы чытаем пытанне: «Готова к материнству?» «Вообще нет», піша гэтая жанчына, «а уже скоро?» «К сожалению, да». І я пачынаю думаць, найперш, дзеля чаго следчы камітэт паказаў нам гэты скрыншот. Якія вашы версіі? Якія вашы версіі, шаноўныя слухачы і гледачы? І вось, Ірына Владзіміровна, што вы думаеце наконт гэтага? Калі можна, я пачну з таго, што ўсё, што мы ведаем толькі пра інфармацыю следчага камітэту.
Гэта ж не тая сітуацыя, калі раней там незалежныя журналісты маглі таксама там спытаць гэтых людзей, там можа там родных, суседзяў, там з нейкіх там сяброў, гэтак далей. Гэта толькі тое, што мы ведаем ад следчага камітэту. І я бы тут была бы, чи можам мы на 100% давяраць той інфармацыі, якую зараз дае следчы камітэт. Мы не можам не пацвердзіць гэтую інфармацыю. Мы ведаем, як зараз па іншых пытаннях следчы камітэт нас інфармуе. Таму я вось адразу скажу, што я вось супраць таго, калі ў незалежных медыа з'яўляюцца такія гісторыі, менавіта з падачы толькі вось урадавых органаў, а праверыць гэтую інфармацыю па аб'ектыўных прычынах журналісты не могуць. А што паробіш? Як бы зусім не пісаць пра гэта. Вы маеце рацыю, безумоўна, што адразу у мінулыя часы журналісты незалежныя былі б у Салігорску, пагаварылі б з суседзямі. Можа, нейкія там падрабязнасці, якія мяняюць гэтую карціну. Можа, там зусім усё было не так. Вось, гэта ж трэба правяраць інфармацыю, гэта ж як бы абавязкова. Таму вось я пачну з таго, што гэта толькі та версія, якую дае нам следчы камітэт, і мы не ведаем на 100%, ці супадае яна з рэальнасцю. Па-другое, я скажу пра тое, што тут шмат для следчага камітэта, для дзяржаўных органаў ім жа выгадна прадставіць карціну як такі вось шакуючы выпадак, што вось гэта такое вось здарэнне, што гэта ні ў якім выпадку не тыповая праблема, што это наогул не сацыяльная праблема, што гэта нейкае выключэнне, вось знайшлася такая вось ненармальная, такая, не ведаю, як нават апісаць гэтую маладую маці, якая вось так зрабіла са сваім дзіцём. Але глядзіце, там вось, напрыклад, якая інфармацыя, што гэта яшчэ вельмі маладая жанчына, ёй 19 год, і бацька гэтага немаўля, гэта там напісана значна больш старэйшы і заможны чалавек. І вось яны як быццам бы ажаніліся, калі яна зацяжарыла, але яны не жылі разам. Тут пытанняў вельмі шмат. Па-першае, як бы, вось пра тое, з чаго вы гаварылі. Здаецца, жыццяжарнасць, яна павінна быць запланаванай, усвядомленай. Менавіта тады, калі жанчына, гатовая стаць маці. Бо, мацярамі не народжваюцца. Гэта, трэба прыняць такое рашэнне, трэба разумець, як ты будзеш спраўляцца з гэтым, што вось ты хочаш, ты гатовая і гэтак далей. Я так разумею, што яна зацяжарыла ў 18 гадоў. Значыць, хаця яе вось гэты партнёр быў нашмат яе старэйшы. Далей яны разам не жылі. Вось таксама гэта незразумела, што калі, значыць, на самой справе жанчына пасля родаў, яна ў такім вельмі, можа і такім і хваравітым становішчы, і вось гэтая пасляродавая дэпрэсія, яна існуе на самой справе, і праз 11 дзён пасля нараджэння дзіця, жанчына на самой справе вельмі такая ўразлівая, і ёй патрэбна дапамога. І, можа, калі б вось яны жылі менавіта разам, нічога бы гэтага, і ён бы таксама бы клапаціўся аб сваім дзіцяці, нічога бы не здарылася. Вось, бачыце, тут ужо ідзе нейкая такая праекцыя, да? Я маю на увазе, што і інфармацыя ад следчага камітэта не падаецца сёння вартай 100% даверу. Але мы на яе аснове спрабуем неяк дапоўніць, рэканструяваць гэтую ўсю сітуацыю, да? І зразумець, што нам следчы камітэт не распавёў. І вось я згодны у тым плане, што выглядае, што цяжарнасць была не запланавана. Звычайна людзі, калі яны бяруцца шлюбам пасля таго, як даведваюцца, што дзяўчына, жанчына цяжарная, гэта сведчыць пра тое, што не запланавана. Да? Далей атрымліваецца, што яна нейкім чамусьці засталася сам-насам у гэтай сітуацыі. Бацька недзе ў іншым месцы, дзяўчына адна, сапраўды цяжкая сітуацыя пасля нараджэння дзіцяці з вось гэтым новым чалавекам,
з якім яна не прызвычаілася жыць У яшчэ ў яе новай фізічны сітуацыі. стан можа быць вельмі такі Да, складаны. і безумоўна да месца казаць пра пасляродавую дэпрэсію, але ўсё ж такі вось я хочу вярнуцца да гэтага скриншоту. Давайте яшчэ раз яго пакажам. Мне здаецца, што следчы камітэт ён, і вы маеце рацыю, Ірына Владимировна, што следчы камітэт калі нешта публікуе, ён публікуе гэта са сваіх інтарэсаў, да? Ён гэта публікуе, ну як такога кшталту доказ, да? Ну вось паглядзіце, мы знайшлі вось такі скриншот. Гэта значыць, што гэтая жанчына магла зрабіць гэтае злачынства, да? То бок ускосны такі доказ пра тое, што ну, вот, быў матыў у яе, да? Вот яна не хацела нараджаць, не была гатовая, гэта там нежаданае дзіця і гэтак далей. Я ў ім у гэтым скриншоце вижу іншае. Я вижу, што прычына таго, што здарылася, была не толькі нельга яе зводзіць да пасляродавай дэпрэсіі. Яна яшчэ да нараджэння дзіця прызнавалася, што яна не была гатовая да гэтага. І вось мне здаецца, што прям гэты скриншот, ён вот паказвае, наколькі недасканалая сёння ў Беларусі дэмаграфічная палітыка, якая нам кажа, што недавно распавядаў знаёмы пра нейкую настаўніцу біялогіі, якая прямо прыходзіць, кажа, дзяўчына, там жанчына мусіць нарадзіць 3 дзетак, каб працягнуць род, каб павялічылася насельніцтва, прызначэнне такое, да, каб рэалізаваць, можа быць, дастаткова было па аднаго, але тут прямо гаворка пра 3, да, таму што вот там, ну, матывы дзяржаўныя, да, дэмаграфічны крызіс і гэтак далей. Але, ну, не гатовая вось дзяўчына. Ну, не час, не цяпер, да, вось. І адбылося тое, што адбылося. Дзіця загінула, а маці, маладая дзяўчына, ну, я думаю, што на нейкі сур'ёзны час атрымае тэрмін, да, пойдзе ў калонію, вось, і гэтак далей. То бок, вось такая вось палітыка без уліку інтарэсаў уласна чалавека, без аглядкі на тое, хто ён, што гэта за жанчына, час ёй нараджаць, не час, да? І без сексуальнай адукацыі, бо перш за ўсё гэта кантрацэпцыя, а потым гэта аборт, як вось сродак вырашэння такіх праблемаў. Ну да, непажаданая цяжарнасць. Так, але перш за ўсё я гавару пра тое, і вы пачалі з таго, што гэта Салігорск, гэта, ну, досыць такі буйны горад, дзе і заробкі ў людзей больш-менш нармальныя, і значыць, вось так кантрацэпцыя і інфармацыя пра кантрацэпцыю, ну, яна як быццам недаступная да гэтых людзей. Гэта першае, вось няма вось гэтай секс-адукацыі і менавіта кантрацэпцыі, а другое, так, гэта праз усе, значыць, прасы пра тое, што жанчыны павінны нараджаць, што, значыць, аборт гэта дрэнна, што гэта там нетрадыцыйныя каштоўнасці і гэтак далей. Ну, а калі жанчына да гэтага не гатовая, і вось яна застаецца сам-насам, на жаль, вось такія выпадкі, ну, яны будуць здарацца, на жаль. З сітуацыі вось гэтай цяжарнасці, ну, мы можам меркаваць толькі пакуль што яна была выпадковай там, да, а яны, гэтая пара, выбрала не выхад там аборт і, ну, далей там жыць, планаваць нешта. Яны выбралі, скажем, традыцыйны, да, ці больш традыцыйны шлях. Яшчэ раз пра адказнасць партнёра. Я супраць таго, калі дэманізуюць жанчын. Вось гэта яна ва ўсім вінаватая, і вось толькі ў яе была адказнасць. Яшчэ раз, быў бацька гэтага дзіця, і, значыць, гаворыцца пра тое, што гэта сталы чалавек, што гэта заможны чалавек, у якога таксама павінна быць адказнасць і наконт цяжарнасці, і наконт уласнага дзіця. Ну, вось, дарэчы, вы зараз кажаце адказнасць. Я не ўпэўнены, што гэты чалавек, у прынцыпе, панясе нейкую адказнасць за тое, што ў дадзенай сітуацыі адбылося. Мне здаецца, што нават механізмаў прыцягваць яго да адказу, ну, гэта ж не ён кінуў гэтае дзіця на пол, правільна? Ён, наадварот, магчыма, рабіў у гэтай сітуацыі тое, што ізноў жа традыцыйнае грамадства, яно
прадпісвае яму рабіць, ажаніўся, забяспечыў, ну кватэра была у жанчыны, да, я думаю, што і умовы нейкія там былі. Ну і як бы не, ён у гэтай сітуацыі з гледзяча беларускай што яго трэба пакараць у судзе. Але магчыма і трэба. Ну а як? Я гавару пра тое, што не трэба спасылацца на вось гэтыя традыцыйныя каштоўнасці, бо сучаснае жыццё не трымаецца на гэтых традыцыйных каштоўнасцях. Яно трымаецца на сучасных падыходах. А сучасны падыход гэта вы як бы выкарыстоўваеце кантрацэпцыю да таго тэрміну, калі вы не вырашылі сумесна, што ў вас будзе дзіця і што па магчымасці, каб кожная цяжарнасць была запланаваная і усвядомленая, тады будзе значна менш вось такіх жудасных выпадкаў. Ну, мне здаецца, што гэтая размова такая, на жаль, вечная, з працягам, да, то бок мы можам пытанне паставіць. Каб нейкае дзіцё памерла, было забіта, каб грамадства стала пра гэта гаварыць. А вось як быццам бы да гэтага, ну, незразумела, што такое можа быць. Вось менавіта патрэбна, каб хтосьці памёр, загінуў, каб грамадства стала ставіць гэта як вось такую сацыяльную праблему. Ну, але яно яшчэ нічога не пачало ставіць. Так вось я пра што і гавару. І следчы камітэт, ён хоча зараз паказаць, якая вось гэта жанчына дрэнная. І ўсё. Праблема, згодна з СК, у жанчыне, а не ў сістэме. Мы ж кажам наадварот, што гэта сістэма, у якой жывуць маладыя беларусы, а яна якраз спараджае вось такія, на жаль, трагічныя выпадкі. І калі нічога не змяніць, будуць і далей. Вельмі часта ізноў жа даводзіцца чытаць у каментарах, да ў Беларусі такого не бывае, там, да Беларусі там спакойная краіна, да паглядзіце, там на захадзе страшна хадзіць па вуліцах, забіваюць. Ну вось сябры ў Беларусі забіваюць, і, на жаль, гэта, мне здаецца, якраз такі не выпадковасць. Да, і колькі, на жаль, дзякуй Богу, што забіваюць вельмі рэдка, але колькі дзяцей б'юць бацькі, бо гэта нежаданыя дзеці, бацькі не ведаюць, як з імі спраўляцца, яны не маюць магчымасцей, рэсурсаў гэтак далей, і колькі дзяцей, на жаль, пакутуюць. Ну, давайте ізноў жа паставім коску, будзем сачыць за развіццём сітуацыі і перамяшчаемся ў Казахстан, дзе адбылося таксама рэзананснае забойства, хаця намеснік міністра эканомікі, які, уласна, цяпер з'яўляецца фігурантам судовага разбіральніцтва, з гэтай нагоды адмаўляе тое, што ён забіў сваю жонку. Жудасныя абсалютна падрабязнасці. Таксама пару дзён таму абляцелі інтэрнэт-кадры, як у судзе глядзяць запісы з камераў відэаназірання. Таму што забойства там працягвалася 8 гадзін, мне здаецца, ён пакінуў сваю жонку збітую паміраць. Усё гэта было ў прыватным пакоі рэстарацыі. І там далей пачаліся такія штучкі, типа выдаліць запісы, спрабавалі яго пакрываць, там і так далей. Ну вот нешта не атрымалася, да, і цяпер чалавек сядзіць на лаве падсудных, усміхаецца, паводзіць сябе вельмі упэўнена, быццам бы, як бы, нічога яму за гэта не будзе. І я, калі шчыра, ўсё ж такі Казахстан усходняя краіна, да, усход справа тонкая, і не гледзячы на ўсе гэтыя падрабязнасці, асабіста я не ўпэўнены, што прысуд будзе нейкім жорсткім. Роўна простое, пра што, у прынцыпе, мы кажам прыкладна кожную праграму, вось гэтая вельмі крывое разуменне традыцыйных каштоўнасцяў, што ну, мужчына там б'ёт, значит, любіць, да, вось гэта вось усё. Ну, альбо яна мяне давяла. Справацыравала, да, там ён, калі збіваў яе, пытаўся ў яе, ці спала яна з іншымі мужчынамі, чым нават не ў шлюбе з ім, а яшчэ да яго, да, вось ўжо таксама цяпер гэта вядома. Ну, то бок і яна справакавала, і б'ёт, значит, любіць, ну, але перастараўся крыху, да. Ну, што ж, сурова караць мужчыну за тое, што, то бок, в общем-то, права меў, просто ударыў там неудала, да, і вот такое вот адбылося.
Таму я не ўпэўнены, што будзе нейкае пакаранне, нягледзячы нават на рэзананс. Ну, то бок пакаранне будзе, але ці будзе яно адпаведным злачынству. Што вы думаеце наконт гэтай гісторыі? Глядзіце, так, вось гэты гендерны гвалт, сямейны гвалт, гэта адна з такіх большых, самых актуальных праблемаў, якую мы абмяркоўваем, можа, не кожную нашу сустрэчу, але там кожную другую сустрэчу, як мінімум, і гэтак далей. І вось калі там нейкія гавораць людзі, што вось чаго жанчынам не хапае, усе правы ў жанчын ёсць, то хай звярнуць увагу на праблему гендернага гвалту, сямейнага гвалту. Гэта праблема як была вельмі актуальная, так, на жаль, і застаецца. І вось роўна ў першым выпадку, пра які мы расказвалі, як і ў другім, трэба, каб хтосьці загінуў, каб грамадства стала на гэта звяртаць увагу. Вось таксама гэта жанчына, жонка гэтага чалавека, яна загінула, ён на самой справе збіваў яе 8 гадзінаў, гэта ёсць усе доказы там з камер назірання і іншыя доказы. І тым не менш, я з вами згодная, ён вядзе сябе ў судзе вельмі нахабна, ён як быццам верыць у сваю беспакаранасць, што вось і ён гаворыць пра тое, што ён яе там кахаў, што ён не хацеў, што гэта яна правакавала, што, значыць, ён таксама вельмі, значыць, пакутваў ад таго, што яна яго не кахала і гэтак далей. І вось так на гэта глядзіш і, ну, думаеш, ну, вось жа, як бы, усё, як бы, бачна. Ты бачыш, дзе белае, дзе чорнае, а чалавек гаворыць наадварот, не гледзячы на ўсе гэтыя доказы, бо яшчэ раз верыць у сваю беспакаранасць. Ну, я спадзяюся, што ўсё ж такі ён атрымае больш-менш жорсткі прысуд, бо ўсё ж такі Казахстан вельмі так сур'ёзна ўзяўся за гэтую справу. Па-першае, значыць, усе пасяджэнні суда ідуць, значыць, іх можна паглядзець у рэальным часе на афіцыйным канале з Вярхоўнага суда Казахстана. І гэты працэс ідзе на рускай мове, і таксама глядзяць яго не толькі ў Казахстане, але ў Расіі, ва ўкраіне, у Беларусі, гэтак далей. І гэта вельмі, ну, я думаю, гэта такі вельмі добры дапаможны матэрыял для ўсіх праваабаронцаў, для тых, хто за правы жанчын, для вось адвакатаў, гэтак далей. Яны будуць ведаць, якія вось могуць быць пасткі, якія могуць быць маніпуляцыі, і як бы будуць да іх гатовыя. Але вось яшчэ раз, гэта ж таксама вельмі, я так разумею, у Казахстане вельмі такая заможная і вельмі такая, як быццам добрая сям'я. Там же былі іх, значыць, гэтыя фота, ну, паглядзіш на іх, ну, шчаслівая, маладая, сучасная сям'я, і, значыць, ён там экс-міністр эканомікі, яна там таксама з вельмі вядомай сям'і, з Паўладара. Яны такія, ну, як бы эліта Казахстана. І вось гэта паказвае, што праблема дамашняга гвалту, яна не толькі там у нейкіх маргіналаў, не ў тых людзей, якія там беспрабудна п'юць, якія там дзесьці там па-за гэтай чартой беднасці і гэтак далей. Гэта, на жаль, праблема, якая распаўсюджана ва ўсіх сацыяльных слаях. І вельмі адукаваныя людзі, і людзі, якія займаюць высокі статус. На жаль, сярод іх гэта таксама вельмі такая распаўсюджаная праблема. Ну, няма чаго, ў прынцыпе, мне асабліва дабавіць. Будзем таксама сачыць, мне здаецца, разам з вялікай колькасцю людзей. Казахстан прыняў зараз крыміналізацыю дамашняга гвалту. У іх таксама гэта была толькі адміністратыўная адказнасць. Зараз гэта будзе крымінальная адказнасць, і, значыць, дамашняга гвалту у адносінах дзяцей таксама, гендернага гвалту. Ну, вось зараз яны ўжо штосьці зрабілі, і вось зараз таксама там вельмі такое моцны рух за Салтанат. Салтанат – гэта імя гэтай загінуўшай жанчыны, і вельмі шмат праходзіць зараз інфармацыйных кампаній, медыа пра гэта пішуць. Ну, вось не ведаю, як будзе ў Беларусі з забойствам гэтага дзіцяці, але там гэта, ну, на самой справе інфармацыйная нагода, людзі гэта абмяркоўваюць, і ідэя пра тое, што гвалт недапушчальны, ну, мне здаецца, яна так вельмі
выкралізоўваецца. У Беларусі закон пра хатні гвалт, нагадаю, пасля, мне здаецца, 3-гадовага абмеркавання ўсё ж такі быў забанены. Быў момант, калі здавалася, што вельмі блізка краіна да таго, каб прыняць гэты закон, які пабараніў Міністэрства ўнутраных справ вельмі як бы было зацікаўлена, бо ім было б прасцей значна працаваць тады з ахвярамі хатняга гвалту. Але Александр Егорович прыйшоў галоўны спецыяліст па дэмаграфічнай палітыцы сказаў, што, значыць, а як гэта вы што, значыць, хочаце не біць дзяцей, а як тады яны вырастуць з добрымі людзьмі? Ну, власна. І сказаў, што гэта не нашыя каштоўнасці і не трэба нам ніякіх такіх законаў. Вось, дарэчы, сёння Лукашенко выступае у Касцюковічах, я так разумею, некуды ён паехаў на такія тэрыторыі, якія вярнуліся да ўжывання і хваліцца тым, што там нараджальнасць нават вышэй, чым у сярэднім па рэспубліцы. Да, то бок я яго не проста так называю галоўным спецыялістам па дэмаграфічнай палітыцы. Вось проста цяпер. Я магу нават адразу сказаць, чаму там нараджальнасць можа быць на самой справе вышэй, бо там вельмі складана з працай, і вось гэтыя пасобія на дзяцей, якія плацяцца, яны вельмі значныя для вось тых сямей, якія жывуць у сельскай мясцовасці, яны часта больш, чым заработная плата. І менавіта вось людзі жывуць, там нараджаюць некалькі дзяцей, значыць, жывуць вось на гэтыя дзіцячыя грошы, але потым, калі малодшае дзіця дасягае 3 гадоў, у іх ужо няма ніякай падтрымкі, і яны адразу аказваюцца вось там за гэтай рысай беднасці. Мусіць нараджаць наступнае дзіця, каб власна ўсё ж такі атрымаць гэтую падтрымку. Таксама такая, я не ведаю, такая рыса, да, такая грань беларускай дэмаграфічнай палітыкі. Ну і апошняя тэма, якую мы заявілі, у прынцыпе, ўжо час згортвацца нам, таму што стрымаў на Еўрарадыё сёння проста мора, але тым не менш Іран і закон, які вельмі ваяўніча гучыць, не Іран, а Ірак. Да? Ірак. Я просто прызвычаюся, што ў Іране звычайна прымаюцца такія законы там. Але... Зараз Беларусь больш з Іранам сябруе, і нам заўсёды Іран. Але гэта Ірак. Гэта Ірак, да, і там прынялі закон пра турэмныя тэрміны за аднаполыя сувязі і за прапаганду гомасексуальнасці. Ну, я не стамляюся паўтараць, што краіны, дзе такое адбываецца, мяне дзівіць рэакцыя і, скажем так, боязь таго, што там называюць прапагандай гомасексуальнасці. Не стамляюся паўтараць сваю думку, няўжо ваша традыцыйная ідэалогія, няўжо вашы традыцыйныя каштоўнасці настолькі слабыя, няўжо людзі ў іх так слаба вераць, што яны рассыпаюцца пры выглядзе пацалунка 2 жанчын, там пры выглядзе 2 хлопцаў, якія трымаюцца за ручкі, няўжо так гэта ўсё у вас слаба, што адразу ж у мазгах вашых грамадзянаў нешта перашчоўкваецца, яны становяцца не на тыя, на вашу думку, рэйкі, неяк сыходзяць ад той ідэалогіі, якая вам падаецца правільнай. Што ж, мне здаецца, не так тады нешта з вось гэтымі традыцыйнымі каштоўнасцямі і вашай ідэалогіяй, калі адбываецца такая боязь. Вось Ірак і гаворыць, што ён робіць гэта для абароны традыцыйных рэлігійных каштоўнасцей. І вось здаецца, так... Ну, гэта абсурд. Да, безумоўна. Што ж за такія каштоўнасці, якія трэба так абараняць такім чынам, які не вытрымліваюць нават такіх простых... Ну, вось гэта, на іх думку, гэта нейкі чэлендж, да, супрацьстаяння з боку там ЛГБТК+, але проста не вытрымліваюць віда жаночага пацалунка. Ну, я думаю, што яны як бы змагаюцца не са сваімі грамадзянамі, а яны змагаюцца з тым жа самым вось гэтым калектыўным захадам, што ім жа вельмі важна паказаць, што вось заходнія
краіны яны такія няправільныя, яны дрэнныя, там усё вельмі дрэнна з мараллю, там усё вось з ног на галаву перакручана і гэтак далей. Для іх таксама вось гэты калектыўны захад гэта такая пужалка, якой трэба, значыць, вось пужаць сваіх людзей. Ну а па-другое, гэта яны таксама варажбу ў грамадстве ў сваім робяць такую больш моцнай, бо калі людзі ў грамадстве там падазраюць адзін у аднаго, там баяцца адзін аднаго, то, канешне, такім грамадствам лёгка кіраваць, бо там вось няма гэтых гарызантальных сувязей, няма салідарнасці. І калі людзі не давяраюць адзін аднаму, тады яны больш давяраюць ураду, а ўраду як бы гэта і трэба. Ну і па-трэцяе, гэта ж як бы для чаго займацца рэальнымі праблемамі. Лепей же вось шукаць такіх унутраных ворагаў і пераводзіць на іх вось нейкія негатыўныя эмоцыі, якія ёсць у грамадстве. Ну зразумела, што гэтыя негатыўныя эмоцыі вызваны перш за ўсё рэжымам, але ж на рэжым немагчыма як бы гэтыя эмоцыі направіць. І вось трэба знайсці групу людзей, такую невялікую групу, уразлівую групу, і на яе каналізаваць гэтыя негатыўныя эмоцыі. Вось паглядзіце, вось нашы галоўныя ўнутраныя ворагі. Ну гэта робіць краіна, робіць урад, які вось не зацікаўлены на самой справе ў моцнай краіне, не зацікаўлены, каб як бы быў такі грамадзянскі мір у краіне. А гэта робіць урад, які думае толькі аб тым, каб застацца ўрадам. Атрымліваецца, што барацьба з ЛГБТ гэта такая палітычная тэхналогія, сацыяльная тэхналогія. Безумоўна, палітычная тэхналогія дакладна, каб захаваць сваю ўладу, каб вось адвесці увагу людзей ад рэальных праблем і паказаць як быццам ворагаў, вось якія ва ўсім вінаватыя, і вось на іх нейкія там негатыўныя эмоцыі. Ну і мне здаецца, што гэта можна нават назваць такой я не веду, класічнай антыдэмакратыі. Да? Вось дэмакратыя, яна заснаваная на тым, каб паважаць правы меншасцяў, каб даваць ім голас, каб улічваць іх меркаванне. І гаварыць пра тое, што мы ўсе грамадзяне, мы можам быць рознымі, мы можам па-рознаму там глядзець на тое ці іншае пытанне, але мы ўсе грамадзяне гэтай краіны, і мы як бы паважаем адзін аднаго, мы як бы цэнім адзін аднаго. Ну, а тут адбываецца проста ўсё наадварот. Мы выбіраем меншасць і нацкоўваем на яе ўсё астатняе грамадства. Як бы людзей адных пачынаюць забіваць камянямі, там, калі мы кажам пра вось гэтыя краіны Блізкага ўсходу, саджаць у турму як мінімум, пісаць на іх даносы, сачыць за імі, гэтак далей. Іншыя як бы выпускаюць пар, да, атрымліваюць нейкае пачуццё уласнай неабходнасці, сацыяльнай справядлівасці, так, як яны гэта разумеюць, так, як разумеюць гэта ўлады. Мне здаецца, што прычым нешта падобнае мы сёння бачым у Беларусі ў дачыненні да апазіцыянераў. Калі Лукашенко на сходзе гаворыць, што вось сабраліся лукашысты. Ёсць лукашысты, ёсць ворагі. Ёсць ворагі, пра што тады можна гаварыць? І зноў жа, як я ўжо казаў адзін раз, тады трэба называць не ўсебеларускі народны сход, а сход лукашыстаў. Вось у часы камуністычнай партыі Савецкага Саюза было па-чэснаму, у іх быў з'езд ЦК КПСС, з'езд КПСС. А не з'езд всёй краіны. Вот з таго часу, як мы бачым, нават у сацыяліста Лукашэнкі нешта ўсё ж такі змянілася. І палітычнага сумлення стала менш. Самае галоўнае гэта ўтрымаць уладу. І вось усё гэтаму падпарадкоўваецца. Што ў Іраку, што ў Беларусі. Як казаў яшчэ адну алюзію з расійскага свету, да, але ўсе дэмакратычныя краіны яны развіваюцца па-рознаму, а вось усе аўтарытарныя і таталітарныя падобныя адна на адну.
Дзякуй вялікі, Ірына Владимировна. Нагадаю, што гэта была праграма Gender Gap на Еўрарадыё. Мы разам з гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай абмяркоўвалі апошнія падзеі, важныя падзеі праз гендерную лінзу, і праз іх, праз гэтыя падзеі мы распавядалі вам тое, што мы думаем пра стан грамадства, пра тое, што ў ім удала, і пра тое, што ў ім яшчэ, на нашу думку, варта ўдасканальваць. Да пабачэння, дзякуй, шаноўныя слухачы і гледачы таксама.